Выхаванне падрастаючага пакалення задача дарослых, і ад таго, якія каштоўнасці і мэты яны прыўюць сённяшнім хлопчыкам і дзяўчынкам, залежыць не толькі іх будучыня, але і ўсёй краіны. Немалую ролю ў гэтым адыгрываюць мерапрыемствы, якія праводзяцца моладзевымі і дзіцячымі арганізацыямі. А не так даўно ў гарадскім стадыёне прайшла спартыўна-патрыятычная гульня «Зарнічка». 30 красавіка на стадыёне сабраліся атрады з усіх школ не толькі горада, але і раёна, каб паспаборнічаць адзін за адным на спрытнасць і згуртаванасць і добра правесці час. Военно-патриотическая игра «Зарничка» посвящена на 75-летию освобождения Беларуси от фашистско-немецких захватчиков. Участвуют в этой игре октябрята. Это детки возраст от 7 до 10 лет. Цель – воспитать в детях патриотизм, любовь к родине. Усяго 12 піянерскіх атрадаў, кожны з якіх прадстаўляў пэўны род войскаў. Зарнічкам трэба было прайсці 3 нялёгкіх выпрабаванні. Першае – агляд ладу гуртоў «Будь готовы», у якім ацэньваліся знешні выгляд і прадстаўленне атрада. Все хорошо получалось, нормально готовились. Сложно было. Что сложнее всего? Было построить их и песню спеть. А споешь нам? Ну да. Кусты – это роща, канава, граница, а мы пограничники, смелый народ. Как рак не таится, как рак не ловчится, к нам не проскочишь, а к нам не пройдешь. Затым акцябрат чакалі выпрабаванні павуцінка і багна. У першым трэба было не закрануць сетку і прапаўсці пад ёй хутчэй супернікаў, а ў другім перабрацца па купінах і пры гэтым не ўпасці. Для многіх з рабят гэтыя выпрабаванні сталі самымі складанымі і разам з тым дадалі спартыўнага азарту. Нравится мне лазить, прыгать, и все мне понравилось. Первый раз участвует ваша школа? Да, первый раз. Больше всего мне понравилось это выступать. А сложнее, мне кажется, будет вот это, потому что здесь трудные задания проползти именно. Ну, мне так кажется почему-то. Выпрабаванне маленькія грамадзяне вялікай краіны было накіравана на эрудыцыю рабят і іх веданне нашай радзімы. Такая напружаная гульня не толькі дапамагла дзецям згуртавацца, але і павысіла агульны камандны дух. В преддвериях 75-летней годовщины освобождения Республики Беларусь данное мероприятие очень знаковое. То есть мы воспитаем настоящих гражданинов своей страны, патриотов, которые любят, помнят тот великий именно подвиг. У выніку гульні ганаровае першае месца заняў атрад з Чарнаружскага ВПК, другое з сярэдняй школы нумар 1, а трэцімі сталі рабяты з Каменалаўскай сярэдняй школы. Адзначым, што на гэтым выпрабаванні для лепшага піянерскага атрада не сканчаюцца. І 16 мая ў Магілёве іх чакае другі абласны этап Зарнічкі.